Узурпатар Лукашенко пытае, за што Гасподзь паслаў Беларусі такое выпрабаванне ў выглядзе урагану. А кіраўнік ягонай адміністрацыі Дзмітрый Круты адказвае: дзеля таго, каб прэзідэнт парадаваўся, што створаная ім за 30 гадоў сістэма выстаяла, вытрымала. Канец цытаты. Сістэма, можа, і вытрымала, толькі не вытрымалі дамы беларусаў. Інфраструктура, а на ліквідацыю наступстваў спатрэбіцца далёка не адзін дзень. Гэтакая стойкая сістэма проста кінула беларусаў сам-насам са сваёй бядой. І калі ўжо Лукашенко гэтак радуецца выпрабаванню, то я нагадаю, што нагодай для гэтай радасці з'яўляюцца, на жаль, таксама загінулыя беларусы. 6 чалавек. Сярод іх дзеці. І хаця словы радасці ад Крутога прыбралі нават прапагандысты, але з песні гэтай вашай сістэмы іх не выкінеш. Пакуль адбываюцца пахаванні загінулых, а па вёсках сядзяць без электрычнасці, у адміністрацыі пануе радасць. І гэта найлепшы паказнік вашага стаўлення да беларусаў. Вітаю, гаспадарства, Сергей Пацасон, вы глядзіце «Тыдзень на Белцаце» і ў нашай праграме. Безумоўна, тэма не пагадзя, ахвяры, пацярпелыя і ліквідацыя наступстваў, бяда беларусаў і дапамога ад дзяржавы. У нас больше 20 тысяч сидельцев и так называемые политзаключенные. Туда на просьбу. Помогите стране. Краіны Балты выставілі бан для беларусаў, забарона для аўтаў на беларускіх нумарах, а таксама абмежаванні па таварах. Шукаем логіку і сэнс, калі цярпяць шараговыя грамадзяне за злачынствы рэжыму. Ці падлічыў нехта, колькі беларускі рэжым зарабляе на продажы аўтамабіляў у еўразвязе? Такой лічбы ў мяне няма, але нельга адмаўляць факт, што такі бізнес вядзецца. У вас няма лічбы, і тады такое пытанне. Якую пагрозу нясуць Літве машыны з беларускімі нумарамі? Такой статыстыкі сапраўды няма, проста еўрапейскае заканадаўства прыведзенае да адзінага стандарту. Рэкордная канфіскацыя наркотыкаў, больш за тону псіхатропных рэчываў, нібыта спрабавалі правесці з захаду ў Расею праз Беларусь. Лукашэнкаўскія сілавікі хваляцца затрыманнем партыі. У нас ёсць пытанні да афіцыйнай версіі. При задержании данную информацию он предоставил, и попытка его скрыться на территории Российской Федерации нами была пресечена. Ёсць злачынства рэжыму Лукашэнкі і ёсць санкцыі еўразвязу за іх. Аднак нешта пайшло не так, і цярпяць звычайныя беларусы. Гэта краіны Балты забаранілі ўезд аўтаў на беларускіх нумарах. Па беларусах б'е рэжым, а таксама еўрапейскія чыноўнікі. Апошнія часам самыя не ў стане уцямна адказаць, чаму гэтак адбываецца і як еўразвязу дапамогуць іхныя захады. На літоўска-беларускую мяжу выехала наша здымачная група. Аб тым, што ў Літву перастануць прапускаць машыны з беларускімі нумарамі, мясцовая мытня паведаміла за дзень да самой забароны. Для шмат каго з беларусаў гэта стала холодным душам. Для нас, как для граждан Беларуси, это была шокирующая новость, потому что очень много людей этим летом планировали отдыхать, будут планировать. И поэтому это, конечно же, очень сильно ударило по белорусскому народу. У кагосьці ў Вільні праца, іншыя едуць транзітам праз Літву, скажам, у Польшчу або проста на закупы. Асабліва выгодна на ўласным аўто з Менску. Цяпер доведется на автобусе. Придется тогда еще машинку на литовских номерах брать в случае чего-то, если по трудовой деятельности нужно на автобусике переезжать, пересаживаться и дальше. Новаўвядзенні сказваюцца і на чэргах. Гэта кіроўца з Літвы чакае ўжо 10 гадзінаў, але дагэтуль не праехаў. Очереди увеличиваются, вот стоим, ни оттуда машины не выезжают, ни туда не заезжают. Санкцыі, на падставе якіх забараняюць беларускія нумары, прынятыя яшчэ ў 2006 годзе. У чэрвені старыя абмежаванні дапоўніліся ўдзелам беларускага рэжыму ў расійскай агрэсіі супраць Украіны. З гэтага часу беларускія аўто разумеюцца як эканамічныя рэсурсы, такія ж як тавары ці паслугі. І гэта, маўляў, не адрознівае іх ад расійскіх. Приравняли нас с русскими, приравняли. И это
удар просто по нашим армейскому координационному совету. Просто удар. З Вільні справи бачаться іначе. Місцеві експерти переконані, звичайні білоруси не потерпять. Это, конечно, будет иметь какой-то эффект раздражения, потому что там всякие люди на своих там роскошных автомобилях, бизнесовцы всякие, не смогут так свободно передвигаться и приезжать. А простые люди, как приезжали автобусами, так и будут приезжать. Уехать на белорусских номерах яшчэ можна до 16 жніўня. Для гэтага ў машыне павінен быць яе ўладальнік. У яго мае быць віза ці еўрапейскі ВНЖ, а машына не прызначаная для продажу. Уласнікі аўтаў з беларускай рэгістрацыі ў самой Літве маюць час да ўсё таго ж 16 жніўня, каб памяняць нумары. Гэта трэба, каб беларускі рэжым пэўныя эканамічныя суб'екты не атрымлівалі эканамічныя выгады ад продажу аўтамабіляў на тэрыторыі Еўразвяза. Ці падлічыў нехта, колькі беларускі рэжым зарабляе на продажу аўтамабіляў у Еўразвязе? Такой лічбы ў мяне няма, але нельга адмаўляць факт, што такі бізнес вядзецца. У вас няма лічбы, і тады такое пытанне. Якую пагрозу нясуць Літве машыны з беларускімі нумарамі? Такой статыстыкі сапраўды няма, проста еўрапейскае заканадаўства прыведзенае да адзінага стандарту. Іншае пытанне – экспарт замежных аўтаў у Беларусь. Тут ужо дзейнічаюць іншыя нормы. Аўтамабіль можа перавозіць не больш за 10 асобаў разам з кіроўцам. Аб'ём рухавіка да 1,9 літраў. Клірэнс, адлегласць ад дна да дарогі, менш за 165 мм. Кошт да 50 тысячаў еўраў. Акрамя гэтага, экспарцёры маюць падаваць шэраг дакументаў, улічваючы абавязальніцтва аб непродажы машыны ў Расіі. Тосьці цяпер працягвае займацца гэтым бізнесам. Если документ все хорошо, проблем не будет. Но если нехватка или нарушение, возвращают, заново надо делать. А вас возвращали? Бывало такое? Нет. Я очень хорошо проверяю, там не тороплюсь, поэтому не было, что возвращали обратно. Более эффективно бы было, если работало в другое направление, то есть, чтобы не въезжали европейские машины в Беларусь. И в этом плане, конечно, тут надо корректировать, чтобы было и. Пасля Літвы аналагічнае абмежаванне ўвялі Эстонія з Латвіяй. У Вільні перакананыя, што абмежаванне ўдараць па рэжыме, а не па грамадзянах. Маўляў, у Рэсце плакат з заклікам аб вызваленні Міколы Статкевіча на Медзеінкае застаецца. Еўген Тітоў, Здзіслав Войцехоўскі, Суцевал Шлыкаў, Белсат. І яшчэ адна важная тэма тыдня. Некалькі сотняў без электрычнасці, тысячы населеных пунктаў Беларусі, а мазыр і без вады. Наступствы наймацнейшага урагану ліквідуюць дагэтуль. Ад першых удараў стыхіі мінула 3 дні, пакуль Александр Лукашенко прамовіў, аднак нават не выказаў спачуванняў сем'ям загінулых. Жыцці ж страцілі 6 беларусаў. Пра чалавечнасць уладаў я не кажу, але пытаю, ці нейкія высновы увогуле зрабілі. Падрабязней Марыля Дакуцька. Надзвычайная ситуация у Беларуси. Война просто. Только нет стрельбы из автоматов и пулеметов. Паслухаць Лукашенку здарэнне настолькі сур'ёзнае, што давядзецца ісці на экстрэмальныя захады. У нас больше 20 тысяч сидельцев. И так называемые политзаключенные. Туда, на просьбу. Помогите стране. І, вядома, традыцыйная праблема няўдзячнага, паводле Лукашэнкі, народу. Некоторым все плохо, даже если хорошо. Гаворка пра ўдар стыхіі, да якога, відаць, не былі падрыхтаваныя ні людзі, ні аварыйна-ратавальныя службы. З канца мінулага тыдня цягам некалькіх дзён пацярпелі амаль 600 паселішчаў. Яшчэ больш засталіся без электраэнергіі. Ёсць і пацярпелыя, 6 чалавек загінулі. Адна ахвяра ў сталіцы, на Меншчыне і Магілёўшчыне, на Гомельшчыне ахвярамі непагадзі сталіся 3 асобаў. Зараз мы находимся на першапачатковым этапе кліматычных змен, калі гэтыя змены, яны, так бы казаць, становяцца відавочныя ўсім, а не толькі навукоўцам, адмыслоўцам, метэаролагам і кліматолагам. То бок зараз любы, нават звычайны чалавек можа заўважыць, што з кліматам робіцца нешта не тое. І гэта самы пачатак.
Гомельская вобласць пацярпела наймацней. Сотні тысячаў чалавек на некалькі сотняў вярнуліся ў сярэднявечча праз пашкоджанне энергетычнай сістэмы. На утро понедельника остаются обесточенными Мозырь, Ельск, Калинковичи, Лельчицы, Наровля. Всего же нарушено электроснабжение около 1150 населенных пунктов. Принято решение объявить в области чрезвычайную ситуацию и сформировать оперативный штаб. Найцяжэй было ў Мазыры, дзе разам з электрычнасцю прапала і вада. І пакуль ратавальныя ды аварыйныя службы разбіралі завалы і намагаліся аднавіць падачу электраэнергіі, пітную і тэхнічную ваду падвозілі цыстэрнамі. На ўсіх не хапала. На 100-тысячны горад літаральна 5 цыстэрнаў? Да гэтага часу з Менску маглі прыгнаць калону. Ва Украине СВА, а у нас СВС. Без святла, без воды, без сувязі. Мясцовыя ўлады абнадзейвалі, што неўзабаве сітуацыя выправіцца. Але праз сотні пасля ўрагану наладзіць падачу электрычнасці і вады не ўдалося. Людзі пачалі самаарганізоўвацца. Праз мясцовы тэлеграм-чат каардынаваліся і падказвалі адно аднаму, дзе можна падладаваць тэлефон ці якія крамы аднавілі працу. Хто меў аўтаномнае водазабеспячэнне, прапаноўваў набраць вады ці нават набываў і раздаваў задарма. Вялікі дзякуй дзяўчыне, якая не адмаўляе і набірае ўсім ваду са свайго дому. Хочу сказаць вялікі дзякуй хлопцу на белым бусе, які задарма развозіў людзям ваду з вялікіх будляў і прапаноўваў наліць усім ахвочым. Чалавек уклаў уласныя сродкі, каб дапамагчы мазырцам у гэты няпросты час. На наступны дзень у аўторак кіраўніца мазырскага райвыканкаму Алена Паўлечка адрапартавала. У горадзе аднавілі водазабеспячэнне. Жыхары ў гарадскім чаце выказалі пэўны недавер. Ага, дзякуй, далі ваду. Паўгадзіны і ўсё, забаўляйся як хочаш. Адно пытанне, калі кажуць, што ёсць вада, дзе яна? У Паўлечкі ў дома. Выбачайце, я, можа, нешта прапусціла, а калі пралетарская выйшла са складу Мазыра, вады няма. Тады, калі і палова Мазыра. Ну, за 2 сотняў магло што заўгодна адбыцца. Адсправаздачыліся. Малайцы, засталося толькі ваду даць у дамы. Уласна, ў гэты дзень дзяржаўныя СМІ праінфармавалі, што Лукашенка трымае справу ліквідацыі наступстваў на асабістым кантролі. Дзень у нас. Лукашенка часу наведаць пацярпелыя раёны ці прынамсі выказаць спачуванне сем'ям пацярпелых не знайшоў. Замест сябе скіраваў на Гомельшчыну новапрызначанага кіраўніка адміністрацыі Дмітрыя Крутога. Чыноўнік пачаў візіт у зону надзвычайнага здарэння з экскурсіі па мясцінах памяці мясцовага партызанскага руху часу Другой сусветнай вайны. На Мазыршчыне і ў Лельчыцах Крутой куды больш увагі ўдзяліў шкодзе, нанесенай пасевам і будаўніцтву мазырскага спартовага комплексу. Затым чыноўнік ухваліў зладжанасць усіх службаў, што дазволіла вярнуць энерга- і водазабеспячэнне насельніцтву і прадпрыемствам. Тым жа, да каго адмыслоўцы не дабраліся, абяцаў аднавіць падачу найбліжэйшымі днямі. Чыноўнікам перадусім трэба рапартаваць наверх. Іх мала хвалююць праблемы жыхароў, бо яны не залежаць ад гэтых жыхароў, яны імі не абіраюцца. Таму, калі нешта не так і да гэтага часу не ліквідавана, то на меркаванне мясцовых чыноўнікаў людзі могуць і пацярпець, а вось начальства можа надаваць па шапцы. Разносу за правядзенне аднаўленчых працаў чыноўнікі ўсё ж не пазбеглі. Падчас селектарнай нарады ў пятніцу Лукашенка абураўся, што праца быццам бы ідзе, але марудна, не паводле вызначаных ім тэрмінаў. Сітуацыя настолькі крытычная, што ён загадаў прыцягнуць да працаў зняволеных і ўласна жыхароў пацярпелых мясцінаў. У нас больше 20 тысяч сидельцев и так называемые политзаключенные. Туда на просьбу. Помогите стране. Так что, если надо, говори. И горожан, и особенно этих дармоедов. Асаблівую незадаволенасць Лукашэнкі выклікалі не столькі марудныя чыноўнікі, колькі нараканні мясцовых жыхароў. Ён звярнуў увагу на недастатковую удзячнасць уладам і скаргі ў тык-току. Затиктокаться там. Падобная зняважлівая рыторыка ўжо гучала ад яго падчас пандэміі COVID-19, калі не ўводзілі санітарныя абмежаванні, а ў смерцях ад каронавірусу былі вінаватыя людзі, бо, маўляў, не маглі паклапаціцца пра сябе. Ноль спачування, все-таки крытыка беларусаў, што беларусы нейкія дрэнныя, у іх праблемы, этими проблемами Лукашенко раздражняет. У нормальных краінах, демократичных, у такой ситуации политики сами едут на место трагедии, размаўляют с людьми, их подтримливают, демонструют свою, человечность.
Але пакуль Лукашэнку больш турбуе бітва за ўраджай, якая акурат цяпер на піку. Тым болей на ягоны заклік ангажавацца тут жа адказалі чыноўнікі, якія прыцягнулі да ліквідацыі наступства ўрагану працоўныя калектывы і моладзь. Марыля Дакуцька, Белсад. Жалезная заслона адцінае беларускую моладзь. Вялікімі крокамі назад да традыцыяў СССР адступае сістэма айчыннай адукацыі. Схема простая: мінімум навучання заходнім мовам, мінімум міжнародных кірункаў у эканамічных і гуманітарных спецыяльнасцях і выкаранення прафесіяў, што даследуюць праблемы грамадства. Уступная кампанія завершыцца праз некалькі тыдняў. Конкурс да 20 асобаў на месца на графічны дызайн і недабор у лукашэнкаўскую альма-матэр па аграрных спецыяльнасцях. Юля Цяльпок. Папрасі беларусаў назваць самыя вядомыя ліцэі краіны, сярод першых будзе ліцэй БДУ. Месяц таму установу назвалі імём сумнеўнага героя Дзяржынскага, а перад гэтым назначылі дырэктаркай Татьяну Мачец, што прыйшла з Інстытуту нацыянальнай бяспекі. Я хочу, чтобы вы всегда помнили, что пока вы находитесь в нашей стране, вы наше будущее, вы человеческий потенциал. Прахадныя балы тут сёлета былі вышэйшыя за леташнія, нават на 20-30% у гуманітарным, гістарычна-грамадазнаўчым, інфарматычна-матэматычным і эканамічным профілях. Конкурс 7,6 чалавека на месца. Заявак крыху менш, чымся ў минулую кампанію. Праз YouTube-канал ліцэісты агітуюць. Как поступить у лицея, трэба мець, па-першае, жаданне, па-другое, дастатную адзнаку паводзін і, па-трэцяе, скласці іспыты па профільных прадметах. Хуліганаў і парушальнікаў парадку не прымаюць. Выдатнікаў ліцэя залічваюць у БДУ без іспытаў. Метадолог Святлана Мацкевич лічыць. Модно поступать в лицей. И то, что лицей там называется имени Дзержинского, это никак не связано, как мне кажется, для многих с выбором абитуриентам именно этого учебного заведения. То есть получается как бы так вот политический контекст как бы отодвигается в сторону. Он как бы есть, никуда его не денешь, да. Но при ограниченном выборе приходится выбирать из того, что есть. Адток кадраў за мяжу і дэфіцыт працаўнікоў у мностве спецыяльнасцяў штурхнуў рэжым да крайніх захадаў. Зачыняюць свабодныя ад размеркавання прыватныя навучальныя установы. У Дзярж-ВНУ вылучаюць больш месцаў на патрэбныя ім спецыяльнасці. На непатрэбныя рэжыму проста няма набору. Напрыклад, у БДУ на бюджэтную завочную форму няма набору ў спецыяльнасцях сацыяльная праца, сацыялогія, інавацыйны і міжнародны менеджмент, фінансы і крэдыт, паліталогія, правазнаўства. Што да дзённай бюджэтнай формы факультэт міжнародных адносінаў не набірае студэнтаў на менеджмент у галіне міжнароднага турызму і на сусветную эканоміку. Непатрэбныя рэжыму будучыя фізікі, ядравікі і хімікі-даследчыкі. Інстытут бізнесу і менеджменту тэхналогіяў набірае толькі платнікаў. Дзяржава не хоча фінансаваць навучанне ў спецыяльнасцях кіравання інфармацыйнымі рэсурсамі, бізнес-адміністравання, маркетинг, лагістыка, дзе навучанне па-ангельску. Запреты темы, связанные с политикой, с международной политикой, вопросы, связанные с языками, обучением языков. Да? То есть акцент будет, например, скорее делаться на китайский язык, а не на там, английский, немецкий или французский языки. Что идет резкое сокращение любых гуманитарных направлений обучения, связанных с обществом и с тем, как организовывать связи между людьми внутри общества. Это говорит о том, что как бы общество окажется без своеобразного рода такой модерации внутри себя. Адукацыя робіцца закрытаю. Гэтак БДУ адмовіўся ад падрыхтоўкі журналістаў-міжнароднікаў. Вырас набор на журналістаў Дзярж-узору, таму конкурс панізіўся ў 1,5 разу. На гістфаку плынь абітурыентаў расце, нягледзячы на тое, што рэжым узяўся за перапісванне гісторыі Беларусі. У краіне, дзе не да закона, у Дзярж-замова на юрыстаў вырасла амаль утрая на карысць конкурсу. Павысіцца нагрузка на выкладчыкаў. Будет в соответствии с трудовым законодательством где-то 41 час, и эти все 41 час будут в аудитории, то преподавателю просто некогда будет заниматься мышлением, изучением новой литературы, включением в научную коммуникацию, там, участие в междисциплинарных семинарах.
А як выглядае сёлетні набор студэнтаў у галоўныя сілавыя ВНУ краіны? Традыцыйна адна з самых цікавых для абітурыентаў спецыяльнасць правазнаўства факультэту крымінальнай міліцыі ў Акадэміі МУЗ. Конкурс звыш 3 чалавек на месца. Недабор на тую ж спецыяльнасць факультэту міліцыі грамадскай бяспекі. Естественно, все хотят идти расследовать преступления. Если у человека вообще там какое-то желание существует, там по детству, по сериалам, по наследству, еще почему-то, то все хотят заниматься серьезными вещами. Общественная безопасность это подразумевает участковые, ГАИ, патрульно-постовая служба, но не те, которые патрулируют, а, допустим, их руководство, то есть там все равно офицерские должности будут, то есть какие-нибудь, начальство, дежурная часть, различные виды инспектора, там тот же по делам несовершеннолетних. Больш брудная ці адміністратыўная праца і больш шансаў трапіць у вёску паводле размеркавання. Для аператыўніка ж мінімум гэта праца ў райаддзяленні. Іншае пытанне, чаму пасля крывавых падзеяў 20-го года і ўжо ціхіх цяперашніх рэпрэсіяў не пустуюць калідоры ў міліцэйскіх навучальных установах. Людей, которые обыяково относятся, моя хата с краю от политики вообще далеко, очень большое количество людей таких. И, естественно, эти дети этих людей, они, естественно, ничего не понимают, ничего не слышали, не знали, жили своей жизнью. И он как мечтал, так и идет, ничего не осознавая, что это за система, какие условия у него будут обучения и всего остального. Паступаюць таксама дзеці міліцыянтаў і асобы, якія купіліся на прапаганду, бясхмарныя будучыні працаўнікам сілавых органаў. Там низкие баллы, то есть конкуренция меньше по умственным способностям, но надо быть физически здоровым. Итого мы переносимся, допустим, в деревни, в агрогородки, небольшие города, по всем маленьким регионам. Образование ниже, доступ к высокому уровню образования и подготовки для традиционного тестирования ниже. Они понимают свои способности, понимают, что финансов у них не будет на то, чтобы учиться платно. Таму відавочны выбар – вайсковая спецыяльнасць у галіне МУЗ, пракуратуры, Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў. Ёсць катэгорыя абітурыентаў, якія могуць сабе дазволіць і абралі навучанне за мяжою ў краінах, дзе захоўваюцца акадэмічныя свабоды і дзе можна атрымаць дыплом, прызнаваны ў шэрагу краінаў свету. У адных толькі польскіх ВНУ летась вучылася 12 000 нашых суайчыннікаў. Гэтая лічба стабільна расце цягам апошніх 20 гадоў. Публічных папрокаў такім абітурыентам рэжым не шкадуе, але спрабаваць варта, лічыць экспертка. Варта бояться поступать у замежные университеты, бо там есть свобода слова, немає ніякої цензури адукації. І що менавіта казати про Білорусь, коли ви хочете менавіта атрымаць якісну адукацію, пакуль што у Беларусі гэта немагчыма, тому што беларуская адукацыя знаходзіцца ў стагнацыі. Хоць на першы погляд гэта незаўважна. Канкурэнцыя на навучанне ў матэматычным і фізічным класах таго ж ліцэя БДУ 15 і 14 чалавек на месца адпаведна. На графічны дызайн у сам Белдзярж універсітэт 19 чалавек на месца. Уступныя іспыты працягнуцца да 2 жніўня. Залічэнне на бюджэт да 4 і да 11 на платнае навучанне. Юлія Цяльпук, Белсат. Больш за тону наркотыкаў праз Беларусь нібыта везлі з захаду ў Расію. Лукашэнкаўскія сілавікі хваляцца поспехам і затрыманнем найвялікшай у гісторыі Беларусі партыі псіхатропных рэчываў. Мытнікі і міліцыянты паказалі і захапляльнае відэа перахопу. Безумоўна, такія злачынствы павінны спыняцца. Пытанне, ці ўсё распаведзенае ў афіцыйнай версіі адпавядае рэчаіснасці. Праз ліквідаваны канал завозу ў Беларусь псіхатропаў і наркотыкаў прадстаўнікі мытні і МУЗ распавялі 17 ліпеня на адмысловай прэс-канферэнцыі. Як сцвярджаюць сілавікі, канцавым пунктам небяспечнага грузу была Расія. Наркотыкі дастаўляліся ў Беларусь у запасных апонах цяжкавікоў. Которые везти в Россию, ставить там, где по координатам, уехать. И просто колеса эти оставляли в лесу, да. Делали снимки? Снимки отсылал назад. Должен был ждать его ответа, чтобы приедут русские машины, заберут.
14 ліпеня ў пункце пропуску Казловічы пры дэталёвым правяранні польскага цяжкавіка, што вёз транзітам у адную з азіяцкіх краінаў прадукцыю для рэстаранаў «Макдональдс», у яго запасных апонах знайшлі 184 кілаграмы гашышу. Другую партыю наркотыкаў, 188 кілаграмаў гашышу, выявілі ўжо ў Віцебскай вобласці на маршруце да расійскай мяжы. Узнав информацию о том, что в Бресте пересечен канал, он предпринял попытку сбросить перемещаемые им два колеса от грузового автомобиля в ближ находящийся овраг. При задержании данную информацию он предоставил, и попытка его скрыться на территории Российской Федерации нами была пресечена. У той жа дзень міліцыянты знайшлі ў Берасцейскай вобласці месца захоўвання наркотыкаў. Пры спробе вывезці 8 апонаў, у якіх было схавана 706 кілаграмаў асабліва небяспечнага псіхатропу 4 СМС, затрымалі мясцовага жыхара. Сілавікі сцвярджаюць, што арганізатары кантрабанднай схемы перабываюць на тэрыторыі Польшы, а інфармацыю наконт іх перадалі польскім праваахоўным органам праз Інтэрпол. А ўжо цяпер з намі ў студыі спадарства прадстаўнік арганізацыі «Белпол» Мацвей Купрэйчык. Вітаю. Вітаю вас. Мацвей, вы не выпадковы госць сёння, бо працавалі ў свой час у наркакантролі. І адсюль у мяне ўзнікае да вас пытанне. Тое, што мы бачым на гэтых відэакадрах, можна толькі павіншаваць лукашэнкаўскіх сілавікоў, мытнікаў, міліцыянтаў, ці ўсё ж такі нешта ў гэтай гісторыі не клеіцца і выклікае пытанне? Ну, изначально я хотел бы отметить, что да, я работал в наркоконтроле, но все-таки он разделяется на две части, можно сказать, на наркоконтроль и на отдел нравов, так называемый. Я работал во второй части, в отделе нравов, но иногда и достаточно часто мне приходилось помогать в определенных моментах сотрудникам именно наркоконтроля, поэтому я с темой достаточно знаком. На самом деле эта ситуация очень интересная, и я бы здесь отметил такой момент, что на самом деле большинство, я бы даже сказал 80% всех наркотиков поступают в Беларусь с другой стороны, из России. Если на Запад. Именно так. И здесь такая ситуация, что да, задержали большую крупную партию наркотиков, и это очень хорошо. Самую великую в истории Беларуси? Одну из того, что я помню, наверное, да. И здесь момент такой, что это на самом деле достаточно хорошая работа. И вот именно этот момент меня немножко радует, что они хотя бы занимаются своим делом, а не преследованием белорусов, которые просто говорят правду и просто хотят лучшей жизни в своей стране. И эта партия наркотиков на самом деле вызывает такой интерес, потому что... Але ці гэта сапраўдная партыя наркотыкаў, ці жаданне паказаць, што з захаду ідзе ўсё зло? Я бы так не сказал, потому что все-таки к проблеме именно борьбы с наркотиками, все прекрасно знают, что в Беларуси относятся к этому достаточно серьезно. Конечно, мы сейчас не говорим о сроках за статью 328 и так далее, а именно конкретно к самой проблеме наркотиков ставится достаточно серьезно в Беларуси. И то, что я знаю по своим личным знакомствам, сотрудники наркоконтроля выполняли свою работу в плане именно оперативных разработок и так далее достаточно на серьезном уровне. А як выглядае контроль дзяржавы? Дзяржавы маю на увазе крышаванне такіх справаў, бо, як мы ведаем, рэжым Лукашэнкі на такіх брудных рэчах таксама спрабуе вельмі часта зарабляць. Гэта прастытуцыя, якую крышуе КДБ, я асабіста гэтай справай калісьці займаўся. Гэта таксама гандаль зброяй. Што ў гэтай сітуацыі з наркотыкамі? На самом деле я лично не слышал о таких фактах, чтобы где-то когда-то именно государство принимало участие в контроле вот этого наркотрафика. Но в тот же самый момент я прекрасно понимаю, что и были такие косвенные сведения, когда мы работали и с сотрудниками наркоконтроля мы обсуждали ситуацию, например, те же самые отели в Минске. Это сейчас начался вот этот бум, так сказать, российских туристов. Раньше такого не было, но почему-то всегда все отели в Беларуси, и точнее не в Беларуси, а в Минске, давали отчетность, что они практически на 100% заполнены постояльцами. Хотя, когда мы проводили отработки определенные по выявлению лиц, оказывающих, можно сказать, интимные услуги за материальное вознаграждение, мы постоянно бывали там в лобби гостиниц и так далее, мы видели, что они просто пустые, но свет почему-то везде горит. И некоторые сотрудники говорили, что таким образом, можно сказать, отмываются деньги из наркотрафика. Это один из моментов. То бок гостиницы, готели были потребны для такого прикрытия, певно? Да, именно так. То есть денежные средства грязные приходят, их надо как-то отмыть. Как их отмыть? Они просто
делали фейковые счета на то, что постояльцы в гостинице есть, как будто наличкой деньги вносятся за эти отели, за номера и так далее. А по факту никто там не проживал, никакие услуги не оказывались, но деньги становились чистыми, и со счетов уже гостиниц уходили туда, куда надо. Гэта вельмі цікавая схема. Таксама узгадалі вы на пачатку нашай размовы, што наркатрафік зазвычай адбываецца ў іншы бок. Бо мы ведаем, што Афганістан і гэты рэгіён той, які робіць найбольшую вытворчасць наркотыкаў, і менавіта дзіркі ў мяжы з Расіяй дазваляюць транспартаваць наркотычныя рэчывы на захад акурат. І гаворыцца пра тое, што гэта 80%. Даже, я бы сказал, может быть, и больше. Здесь система такая, когда вообще перестало быть какой-либо контроль на границе Беларуси и России, просто повалил массово наркотрафик именно через эту границу, так называемую. И было очень много случаев, когда задерживали в Минске именно наркокурьеров там и так далее, которые конкретно приезжали, например, из Москвы, из Санкт-Петербурга, из достаточно крупных городов. Они приезжали и привозили с собой определенные закладки, большие, которые большим объемом, и оставляли их там в Минске, где-то в лесопосадках и так далее и тому подобное. И все это происходило чаще всего из Российской Федерации. Это все к нам приезжало. И еще один момент, который бы интересно было отметить. Раньше существовал такой, можно сказать, даркнет-магазин, который назывался «Гидра». Его уже сейчас уничтожили, сейчас есть другие, не менее, можно сказать, крупные. И этот магазин был конкретно сориентирован на рынок СНГ. То есть, и именно на нем больше всего размещалось объявлений, и чаще всего они вербовали белорусов для работы на именно российские вот эти вот даркнет-магазины по распространению наркотиков. У такой ситуации, калі б быў сапраўдны контроль на мяжы паміж Беларусі і Расіяй, ці гэта б ускладнила справу гэтага наркотрафику? Конечно, в любом случае, когда граница охраняется, всегда существует риск быть пойманным, он возрастает просто кратно, и мы прекрасно понимаем, что если бы была граница, то это дополнительный контроль для тех же самых поездов, для автомобилей, были бы служебные собаки, которые тренируются на поиск наркотических средств и так далее и тому подобное. То есть это намного усложняет весь этот вот, можно сказать, логистику доставки вот этого запрещенного вещества из одной страны в другую. Поэтому это необходимо, как я считаю, чтобы у нас была граница между Беларусью и Россией, причем охраняемая граница. Ці калі мы говорим про наркотрафик, то як гэта адбываецца? Перадусім гэта аўтотранспорт ці не толькі? Чаще всего сейчас мы, точнее не сейчас, а раньше то, что происходило, это был как раз-таки автотранспорт, то есть это были люди, которые перевозили там, в том же даже в автобусах обычных, с собой в сумке и так далее. И чаще всего именно так, то есть какие-то фуры большие, через какие-либо контейнерные перевозки, когда на фуру ставится контейнер и так далее, и там уже все это замаскировано под какие-то вещества, каким-то образом тайники в автомобильных прятались и так далее. То есть это был самый такой распространенный способ доставки. А вось гэтая доставка, про якую мы пачалі нашу сённяшнюю размову, больш за тона психотропных рэчаў схаваныя у гэтыя апоны, так, запасныя, якія там дзесьці скінулі у лесе, штось мытники схапили, наколькі гэта распаўсюджаны тайник? На самом деле это очень распространенный тайник, и, если честно, интересно, как вообще его на самой таможне, можно сказать, пропустили, потому что это основные места, где чаще всего прячут это все. Ну, вот отсюда мое питание, як это здарылася. Да, ну вот у меня тоже вопрос, как это так произошло, но возможно, что это была какая-либо, как оперативно-розыскное мероприятие, контролируемая поставка есть такое, когда знают полностью, что, где, куда, просто хотят отследить конечного, можно сказать, получателя этого, назовем это, веса. И здесь мы видим, что как можно было, если даже так, не проверить полость какую-то определенную, тем более, что даже есть очень много сейчас выходит фильмов про то, как, например, работают польские таможенники. И там, когда они загоняют машину на контроль, основные места, где они проверяют, это все полости, даже сами колеса, которые вот непосредственно уже установлены, даже их проверяют. И запасные колеса — это одно из первых мест, где это все смотрят. Поэтому очень интересно. Так само собаки, конечно, контролююць гэтыя ўсе рэчы. І па гэтаму мае сумневы, ці гэта сапраўдная партыя, ці ўсё ж такі нейкая паказуха для камераў?
Ну, как я уже говорил, возможно, это было проведение оперативно-розыскного мероприятия, контролируемая поставка, когда они знают примерно, что будут везти где-то что-то куда-то. Они отслеживают этот момент, что будет пересечение границы. И полностью это все происходит под контролем органов, там, в том числе наркоконтроля, возможно, и с привлечением каких-либо негласного аппарата, который может следить за этой ситуацией, либо же находиться внутри, можно сказать, преступной группы и так далее. И они пытаются отследить, кто конкретно в последний момент будет забирать этот вес, если его где-то, например, спрячут в лесу, где-то организуют схрон какой-то, или разложат его, расфасуют на более мелкие, и где-то будут его распространять. Либо же это наоборот была прям просто транзитная поставка и через территорию Беларуси, и она должна была поехать к конечному, можно сказать, получателю в Россию и так далее. То есть, возможно, это все было частью серьезной разработки. Калі мы говорим про самые розныя рэчывы, наркотычныя ёсць больш моцныя, менш моцныя і так далей, то што найбольш распаўсюджана, як вы з вашага досведу назіралі? Ну, так называемые соли. Это самый, можно сказать, доступный на данный момент наркотик, который... Химичные и танные, так? Да, именно так. Он синтезируется, это не натуральное что-то, его синтезируют, его в том числе и производят, даже и в Беларуси задерживают лиц, которые содержат, можно сказать так, нарколаборатории. И, к слову сказать, существует отдельный показатель по количеству выявленных нарколабораторий на территории Беларуси. Вот когда подается статистика там, о результативности деятельности, например, УВД, наркоконтроля, который при УВД Брестской области находится, он всегда должен подавать определенную статистику, сколько они накрыли, можно сказать, вот таких лабораторий по производству, там, даже по выращиванию марихуаны, либо по производству синтетических наркотиков и так далее. То есть есть определенные показатели. И в Беларуси именно соли самый основной такой, потому что он легкодоступный, его легко купить через интернет, он не занимает много места, и способов его, можно сказать, по-русски уже даже не помню, уживать достаточное количество. То есть по-разному его можно впустить, можно так сказать, в свой организм. Мы говорим таксама про то, что у Беларуси величезные термины за наркотики. І тут гаворка не толькі за спажыванне, бо ўсё ў нас ідзе як гандаль. Так? І гэта вялізныя тэрміны. Гэта рэальнае змаганне з праблемай, ці ўсё ж такі пэўная паказуха ад дзяржавы? Это показуха, и причем жестокая, потому что ломает судьбы и детей, и уже достаточно взрослых людей. Когда за полграмма марихуаны человек получает 12 лет, это просто это невообразимо. Представьте, человек, например, в 18 лет решил первый раз попробовать марихуану, что-то там, ну, попробовать ему там дали, его задерживают, и он едет на 12 лет. Представьте, в 30 лет человек выйдет, во-первых, как поменяется весь мир, как изменится вся его жизнь, и он придет, у него будет просто, если просто сказать, вот, шататься голова у человека будет, потому что это не передать, как мир меняется сейчас очень быстро. И проводились закрытые опросы еще, когда я работал, там, можно так сказать, и опрашивали сотрудников наркоконтроля, как они относятся к легализации легких наркотиков. Я уже где-то рассказывал в интервью в каком-то про это. 90% были за легализацию. Тут нават справа не ў легалізацыі, а змяншэнні тэрмінаў, так? Бо тут, па сутнасці, няма ніякага разгалінавання, якія гэта наркотики. Здесь, да, все зависит от того, какой вес, в какой список входит то или иное психотропное, либо там наркотическое вещество. И были такие моменты, когда людей, например, задерживали за пыль, которая содержалась на какой-то там пипетке и так далее, просто за пыль. И там человек ехал, например, из Таиланда, где он там что-то попробовал, и там просто соскребали пыль там 0,0000 грамма там такого-то вещества, и человеку, можно сказать, вменяли контрабанду наркотиков через границу. Ну, то есть, это же ненормально. Это сверхзавышенные сроки для людей, и государство могло бы и зарабатывать в том числе именно на легализации наркотиков в том числе, потому что мы можем посмотреть хорошие и действенные примеры западных стран, когда несильное наказание может человека исправить и направить на путь истины. Толькі лукашэнкаўская дзяржава не накіраваная на тое, каб выпраўляць і выхоўваць, а на тое, каб караць. І адсюль усе гэтыя праблемы. Дзякуй, Мацвей, за гэтую... Менавіта, дзякуй, Мацвей, за гэтую размову. Спадарства, госць у студыі Мацвей Купрэйчык, арганізацыя «Белпол». А цяпер крыху забытая, але вядомая схема ад Александра Лукашэнкі. Як сядзець на двух фатэлях.
пашыраны на дзясяткі еўрапейскіх краінаў без віз, прымірянчая рыторыка ў адрас еўрапейскіх суседзяў, заявы пра дээскалацыю з Украінай. Рэжым у Менску пускае чарговы раз пыл у вочы, ды спрабуе знайсці нейкія альтэрнатыўныя кропкі апоры. Ну і нібыта крыху адарвацца ад Масквы. Ці там ужо заўважылі і ацанілі гульню узурпатара Владислав Корсак. Пасля 2020 года жарты пра крэслы, на якіх адначасова сядзіць Лукашенко, падаецца ўжо неактуальныя. Але на гэтым тыдні пашыраны на 35 краінаў без віз. Адвод войскаў з беларуска-украінскай мяжы, амаль міралюбівая рыторыка ў бок Польшчы. І ўсё пералічанае ніяк не замінае падтрымліваць расійскую агрэсію. Няўжо ў Менску зноў спрабуюць уладкаваць мягкае месца адразу на некалькіх сядушках? І што пра гэта думаюць у Маскве? З 19 ліпеня грамадзяне яшчэ 35 краінаў могуць заехаць у Беларусь без візы. Пакажы гэты спіс расійскаму прапагандысту, ён можа падумаць, што глядзіць на пералік гэтак званых непрыязных да России краінаў. Первая сразу моя мысль, когда я об этом услышал, это все про деньги. Чем больше людей будет приезжать и оставлять в Беларуси евро, там, доллары и любую валюту, тем будет это замечательнее. Поэтому, я думаю, была бы воля Беларуси, она бы хотела, чтобы все, допустим, пункты пропуска бы на границе там, с Литвой, с Латвией, с Польшей были открыты. Турыстычнага буму з захаду чакаць, аднак, не выпадае. Простага паветранага злучэння Беларусі з Еўропаю няма. Большасць наземных пунктаў пропуску перакрытыя самымі еўрапейцамі. Ёсць, аднак, практычна некантраляваная мяжа Беларусі і Расіі, патэнцыйная крыніца незадаволенасці расійскіх уладаў беларускім бязвізам. На гэтым жа тыдні галоўны чэкіст Беларусі Церцель падтрымаў заяву Лукашэнкі пра дээскалацыю на мяжы з Украінай. Сейчас у нас осложнений никаких нет с украинцами, и я надеюсь, что и не будет. Маўляў, Украіна адвяла дадатковыя часткі ад мяжы з Беларуссю на пачатку ліпеня, ды і ўвогуле паводзілася стрымана. Дык ці была ўвогуле тая эскалацыя? За обострение ситуации Лукашенко принял совершенно нормальную практику, когда у нас с фронта отводятся части, они не отводятся в тыл, они отводятся на более спокойные участки фронта, которые считаются граница с Белоруссией и граница с Россией. Поэтому, когда в Житомирской области появились новые бригады, новая бригада, которая была отведена с фронта на переформатирование, это было принято как появление еще одной бригады. Пакуль украінцы праводзілі ратацыю, айчынныя прапагандысты распавядалі пра перакідванне дадатковых беларускіх сілаў на мяжу з Украінай. Сілавікі заяўлялі пра гатовасць абараніць краіну ад, маўляў, непазбежнага нападу. А насамрэч было зафиксирование развертывания одной из бригад спецназа, которую перебросили, если мне не изменяет память, из Витебска. И плюс провели учения территориальной обороны, подняли местных там, я не знаю, учителей, бюджетников, дали им автоматы, они субботу-воскресенье провели в лагерях. Все, что было, ну это по крайней мере по словам наших пограничников. Манеўры няісных беларускіх арміяў і прымірэнчыя словы Лукашэнкі – усё, што было трэба расійскім зэт-ваенкарам. Спасибо, соседушки, за то, что хохлы сейчас, освободившиеся силы, если они там были, конечно, могут спокойно перебрасывать на любое направление с вашей границы. Рус – это личинка хохла. Вы нация предателей и паразитов, искусственно придуманных коммунистами. А што ж лукашэнкаўскія сілавікі, прапагандысты ды іншыя губазікаўцы з трыкалорамі ў кабінетах? Некаторыя пераконвалі расійскіх зэт-патрыётаў у лаяльнасці, распавядалі, як цярпяць ад санкцыяў, той здзеклівай бравады, з якой яны здымаюць свае катавальныя відэа з затрыманымі беларусамі, і блізка няма. Але браты старэйшыя ім не паверылі і адказалі сваім бачаннем будучыні Беларусі. Я процитую. Чего нужно делать? Раздавить гадину. Только единый русский народ, только великая историческая Россия. А коммунистических уродцев, химер нужно отправить на свалку истории. Быть добру.
Вядома, не за кожным Z-блогерам стаіць Кремль. Что это может быть и только их мнение, потому что порой те же российские военкоры, они недоумевают точно так же и в контексте определенных действий самой Российской Федерации, то есть кажется, что когда вот-вот там надо, кто-то требует наступления, активных действий, а что-то происходит наоборот. И тогда все как бы начинают возмущаться, задавать вопросы. Пакуль тыя абураюцца, Менск намагаецца распачаць дыялог з Варшавай. Не зважаючы на меншую колькасць нелегалаў на мяжы, у польскім МЗС кажуць, што чакаюць рэальных крокаў. Warszawa почувствовала кровь. Значит, мы с этой точки зрения узнали, что режим Лукашенки, они чего-то побоялись, что у них есть, что они в том смысле слабее, что они начали как-то, в общем, реагировать на наши шаги санкционные. Но тут не надо просто доверять, потому что у Лукашенко есть в очереди на следующий год, есть выборы. Он начинает тоже чувствовать, что возможно, что у него будет угроза со стороны России. А може и не выпадае шукаць праяваў самастойнасці ў дзеяннях Менску. Определенная, конечно, доля самостоятельности сохраняется, но что касается военно-дипломатических маневров, то есть каких-то показательных шагов, подвели войска, отвели войска, создали напряженность, уменьшили напряженность, это все, я думаю, в большой степени согласуется с Российской Федерацией. Калі Варшава кажа пра рэальныя крокі, то мае на ўвазе поўнае заканчэнне мігранцкага крызісу, вызваленне палітзняволеных, перадусім журналіста Анджэя Пачобута і выдачу забойцы польскага жаўнера, меркавана аднаго з нелегалаў. Вось на гэта патрэбная і воля, і самастойнасць. Два региона нашего Отечества, Дальний Восток наш и Республика Беларусь. Ці яшчэ пытанне, чаго ў Менску засталося меней? Владислав Корсак, Белсад. На гэтым тыдні мінула 30 гадоў, як Александр Лукашенко прыйшоў да ўлады. Ледзь не ўвесь гэты час прапаганда пазіцыянавала ўзурпатара нейкім гарантам міру. Хтосьці мог бы паверыць, пакуль з пачаткам паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны з беларускай тэрыторыі не паляцелі па ўкраінскай зямлі больш за 700 ракетаў, а акупанты не паехалі браць Кіеў. З гэтага нічога не выйшла, але Лукашенко стаў саўдзельнікам, а прапаганда пачала рыхтаваць мірных беларусаў да вайны. І тут, як са стрэльбай, якая доўга вісела на сцяне, некалі стрэліць. І вось расійскія дроны «Шахед» пачалі лётаць над беларускай тэрыторыяй. Здарылася гэта ўжо некалькі разоў і толькі ў гэтым месяцы 5, 11, 13 і 16 ліпеня. То бок апошні выпадак у мінулы аўторак. Расійскія дроны лёталі над Гомельшчынай, Магілёўшчынай, Віцебшчынай, а нават адзін набліжаўся да Менску. Яны праляталі сотні кіламетраў у беларускім небе, а лукашэнкаўскае войска некалькі разоў падымала авіяцыю. Хаця, калі на пачатку адразу, то ў двух апошніх выпадках са значным спазненнем. Ні ў аўторак, ну і ў аўторак здарылася найгоршае. Расійскі дрон разбіўся ў Акцябрскім раёне Гомельшчыне. Зусім недалёка Светлагорск, Жлобін, а за 55 кіламетраў Бабруйск. Маніторынгавая група «Беларускі гаён» упэўненая, адбыўся выбух. То бок, начынены выбухоўкай дрон лётаў над галовамі беларусаў і нёс рэальную пагрозу. Каб было зразумела, гэта не нейкі дрон выведкі, а рэальная выбухоўка ў беларускім небе. Расейцы запускаюць баявыя прылады, якія могуць несці 40 кілаграм выбухоўкі, а пасля мадэрнізацыі і больш. І скажу так, шастаюць па беларускім небе, як у сябе ўдома. Ну а калі бомба ўпадзе на беларускія дамы і заб'е беларусаў, зробяць выгляд, што гэта не яны, а можа яшчэ і спіхнуць усё гэта на ўкраінцаў. І тут ёсць яшчэ адзін нюанс. Пераважна расійскія дроны камікадзе ўваходзілі спачатку ў паветраную прастору Украіны, а потым нібы хаваліся ў Беларусі ад украінскай СПА.
ды зноў вярталіся потым ва ўкраіну. Гэта ўсё выглядала б цалкам лагічна, як лагічнае вайсковае манеўраванне, але Менск, Магілёў ды Віцебск не блізка, ад слова зусім, ад украінскай мяжы. Навошта расійскім дронам настолькі залятаць у глыб беларускіх тэрыторыяў? Вось пытанне. Збой электронікі? Памылка аператара? Цяжкавата мне ў гэта верыцца. А можа, замануха для украінцаў, каб збівалі расійскія дроны над Беларуссю? Гэта была б ужо адкрытая атака на Беларусь, а Пуціну ж вельмі патрэбны гэты фронт. І адбываецца гэта на фоне яшчэ адной акалічнасці. Тыдзень таму рэжым у Менску вуснамі таварыша Хрэніна зрабіў наступную заяву. І вось што кажа лукашэнкаўскі міністр абароны. Мы бачым, што напружанне на паўднёвым аперацыйным напрамку спадае. Таму па выніках нарады прэзідэнт даручыў групоўку войскаў узмацнення паўднёвага аперацыйнага напрамку, аснову якога складаюць сілы спецыяльных аперацый, вывесці з прыгранічнай зоны і вярнуць у пункты пастаяннай дыслакацыі. Мы неадкладна пачынаем выкананне гэтай задачы, кажа Хрэнін. Канешне, мы не ведаем, ці тыя войскі ўвогуле, а калі і так, то ў якой колькасці знаходзіліся каля украінскай мяжы. Але дакладна, мірныя паклоны ў бок Кіева ды рыторыка пра дыялог з Захадам вельмі не пасуюць Маскве. Шматвектарныя падразмовы аб завяршэнні вайны ва ўкраіне раптам што? Узгадаў пра беларускую незалежнасць, якую сам жа і здаў хаўруснікам у Маскве. А цяпер можа толькі па парадах бегаць у генеральскіх лампасах, паказваць нібы дрон беларускай вытворчасці, хаця насамрэч іранскі. А вось калі над галовамі беларусаў лётаюць расійскія дроны, таксама іранскія, а адзін з іх выбухае, сядзіць, вады ў рот набраўшы. А дзе ж тая хвалёная СПА, ад якіх муха не праляціць? І тут так, ці яно існуе толькі ў байках-страшылках, ці ў Маскве не дазволілі. Сітуацыя шахматная, цук-цванг, куды не пайдзе, усюды горш. Асабліва, калі сам жа гэтым расійскім дронам дазволіў лятаць і выбухаць у Беларусі. А калі не дазволіў, то хто б пытаўся? Ідзе за перамогай, абяцае рэвалюцыю ў міграцыйнай палітыцы, аднаўлення эканомікі, а галоўнае спынення вайны ва ўкраіне. Дональд Трамп фармальна зацверджаны ў якасці кандыдата ад рэспубліканцаў на сёлетніх прэзідэнцкіх выбарах у ЗША. І ўжо адбыліся тэлефонныя перамовы Владзіміра Зяленскага з былым і, магчыма, будучым прэзідэнтам ЗША у адной асобе. А вось у дэмакратаў праблемы і вельмі малая вера ў перамогу Джо Байдена. Дзейнага прэзідэнта ягонае атачэнне ўсё гучней заклікае зняцца з выбарчай гонкі. Яшчэ не інаўгурацыя, але сапраўднае шоу з легендою рэслінгу Халкам Хоганам. Сімвалічныя павязкі на вуха, як у параненага кандыдата, ды процьма сувеніраў з лозунгам «Зробім Амерыку зноў вялікаю». Дональд Трамп цяпер афіцыйна кандыдат на прэзідэнта ЗША ад рэспубліканскай партыі. Калі паслухаць спікераў, дык мы сталі сведкамі боскага ўмяшання. Вы не можете адмаўляць, што Бог абараняў яго. Вы не можете адмаўляць. Гэта быў міліметровы цуд, які змог выратаваць жыццё гэтага чалавека. Вы ніколі не зможаце пераканаць мяне, што апошні другі паварот галавы быў чымсьці іншым, а не цудам. І ўрэшце доказ суду. Нацыянальны з'езд рэспубліканцаў у Мілуокі стаўся ягоную першую публічную прамоваю з моманту замаху ў Пенсільваніі. Праграмны выступ Трампа працягваўся 92 хвіліны і стаў найдаўжэйшым за апошнія паўстагоддзя. Мінулыя два рэкорды, дарэчы, таксама належаць палітыку-мільярдэру. Сваю прамову Трамп анансаваў як яднальную і распачаў у нечаканым для сябе прымірэнчым тоне.
Мы разам распачнем новую эру бяспекі, росквіту і свабоды для грамадзянаў любой расы, рэлігіі, колеру і веравызнання. Разлад і раскол у нашым грамадстве мусіць быць вылікаваныя. Мы, амерыканцы, звязаны адзіным лёсам і супольным лёсам. Мы падымаемся разам або разыходзімся. Я прэтэндую на пасаду прэзідэнта ўсёй Амерыкі, а не паловы Амерыкі. Што праўда, доўга ў такім рэчышчы Трамп не пратрымаўся, ды вярнуўся да сваёй звыклай манеры, нападаў і абразаў апанентаў. Яны выкарыстоўвалі ковід, каб жульнічаць. Мы ніколі не дазволім гэтаму паўтарыцца. Яны знялі ўсе санкцыі з Ірану. І цяпер Іран вельмі блізкі да таго, каб атрымаць ядравую зброю. Гэта ганьба, якую шкоду нанесла гэта адміністрацыя. Я часта кажу, калі б вы ўзялі 10 найгоршых прэзідэнтаў у гісторыі Злучаных Штатаў, то нават разам яны б не нанеслі такой шкоды, якую нанёс Байден. У прамове быў адзін радок нешта кшталту. Я не хачу быць прэзідэнтам паловы краіны, я хачу быць прэзідэнтам усёй краіны. Але сутнасць прамовы давала зразумець, што гэта проста няпраўда. І з пункту гледжання Дональда Трампа, і з пункту гледжання з'езду. Шчыра кажучы, я сапраўды думаю, што гаворка ішла пра аб'яднанне рэспубліканскай партыі. І на гэтым фронце яны, здаецца, здабылі плён. Сваім сукандыдатам, будучым віцэ-прэзідэнтам, Дональд Трамп назваў 39-гадовага Джеймса Дэвіда Вэнса. Ветэран і кангрэсмен Адагая, Вэнс раней называў Трампа ідыётам і амерыканскім гітлерам, але неўзабаве змяніў рыторыку ды стаў зацятым прыхільнікам экс-прэзідэнта. Вэнс вядомы як непрыхільнік вайсковай і фінансавай дапамогі ўкраіне. Ён заклікае вярнуцца да часоў палітыкі сфераў уплыву і нават не бачыць патрэбы ў абароне Тайваню ад магчымага кітайскага ўварвання. Хаця пры гэтым застаецца крытыкам як Масквы, гэтак і Пекіну. Дональд Трамп вельмі доўга чакаў, каб назваць кандыдатуру патэнцыйнага віцэ-прэзідэнта. Мы таксама ведаем, што набіраў з некалькіх кандыдатур. Рыторыка Джей Ді Вэнса, маючы на ўвазе яго тэзісы наконт нелегальных мігрантаў, падтрымкі Украіны і падтрымкі Ізраілю будуць аднымі з ключавых яго тэзісаў у гэтую выбарчую кампанію. Калі рэспубліканцы з усім ужо вызначыліся, то ў дэмакратаў чым бліжэй да выбараў, тым болей невядомых. Партыйныя колы і сям'я дзейнага прэзідэнта Джо Байдена ўсё актыўней схіляюць яго да зняцця з прэзідэнцкай гонкі, спасылаючыся на ягоны стан здароўя і няздольнасць у поўнай меры супрацьстаяць актыўнай выбарчай кампаніі Трампа. Публічна пра неабходнасць замены выказаліся ўжо 37 з 264 кангрэсменаў-дэмакратаў, а таксама экс-прэзідэнт Барак Абама і былая спікерка Палаты прадстаўнікоў Нэнсі Пелоусі. Гэта, перш за ўсё, вельмі вялікі рыск для дэмакратычнай партыі. Все будзе залежаць ад таго, каго Джо Байден можа абраць, так условна кажучы, пераемнікам, і каго я можа благаславіць на удзел у гэтых выбарах. Пакуль што яго нерашучасць іграе супраць яго. Фаварытам на месца кандыдата ад дэмакратаў называюць цяперашнюю віцэ-прэзідэнтку Камалу Гэрыс. Згодна з апытаннем тэлеканалу ABC News, ейны рэйтынг ужо вышэйшы за рэйтынг дзейнага прэзідэнта, а ў патэнцыйным супрацьстаянні Гэрыс ідзе з Трампам амаль побач. Деньги компании, 200 миллионов долларов, могут переходить только к Харрис, а не к каким-то там третьим лицам. И кого возьмут вице-президенты на смену Харрис от Демократической партии. И вот тут очень важно, кого они поставят, какой это будет сигнал и для кого. Это будет традиционная политическая фигура или, может быть, для того, чтобы выиграть выборы, они поставят какого-то более центристского, белого мужчину с военным прошлым, отставного генерала, например. Тым часам адміністрацыя Джо Байдена днямі паведаміла, што ў дзейнага прэзідэнта зноў дыягнаставалі каронавірус. Ён адышоў на самаізаляцыю ў сваім доме ў штаце Дэлавэр. Афіцыйна назваць свайго кандыдата на прэзідэнта дэмакратычная партыя США мусіць падчас нацыянальнага з'езду, што стартуе ў Чыкага 19 жніўня. Выбары прэзідэнта США адбудуцца сёлета 5 лістапада. Александр Баразенко, Белсад. Так выглядаў гэты тыдзень, а ўжо на наступным галоўная спартовая падзея – алімпійскія гульні ў Парыжы.
Паўтара дзесяткі спартоўцаў прадставяць і Беларусь, аднак без дзяржаўнага сцяга і гімна, толькі спорт і нейтральны статус. Хаця і да тых нямногіх, хто едзе ў Францыю, таксама маюцца пытанні, наколькі атлеты нейтральныя сапраўды. Да таго ж, прапаганда ў любым выпадку кожны, нават мінімальны поспех будзе выкарыстоўваць у свой бок. Вядома, на чыім баку спартоўцы гуляюць. Пры гэтым каля сотні грамадзянаў Беларусі і Расіі не дапусцілі на Алімпіяду з прычын бяспекі. Гаворка пра пагрозу шпіянажу і кібератакаў. І адмова ва ўездзе тым, хто ехаў пад выглядам журналістаў, фізіятэрапеўтаў, тэхнічных службаў. Да дзяржаваў-агрэсараў прыгледзеліся уважліва, і цяпер лукашэнкаўскія памагатыя ў адным спісе з радыкальнымі ісламістамі. Вось такі ён спорт. А Белтэлерадыёкампанія ў праграме сваіх каналаў трансляцыі Алімпіяды ўвогуле не мае. Галоўны спартовец краіны баіцца, як бы чаго не выйшла. Як на мінулых алімпійскіх гульнях, калі спартоўка Крысціна Ціманоўская з Токіа не вярнулася ў Беларусь. Можа, нехта не вернецца і з Парыжа? Сергей Падсасонны. Да сустрэчы ў эфіры. Ганна – псіхатэрапеўтка. 1,5 гады таму яна сама была вымушаная з'ехаць з Беларусі праз пераслед. Але гэта не зламала яе, і яна